Права першай ночы. Багата як шляхціч. Паны б'юцца, у мужикоў чубы трашчаць. І давайте яшчэ мою любимую «Служы пану верна, а ён табе херна». Карацей, гэта такі набор стэрэатыпаў пра шляхту. Яны багатыя, безадказныя, злыя, хітрыя, сексуальна заклапочаныя. Ці так было насамрэч? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадаж «Трызуб і пагоня». Міфы пра шляхту складзеныя з двух палюсоў. Адзін гэта такі савецкія страшылкі пра злых паноў, а іншы гэта карцінка з раманаў Сенкевіча, дзе шляхціч едзе на дзікае поле ваяваць татараў ці казакоў, і так усё жыццё. І там, і тут міф. А дзе праўда? Я нагадаю, што тут я выказваю свае думкі, а вы, калі ласка, пішыце ў каментарах свае, добра, калі для вас гэта, канешне, бяспечна. Дзякуй, паехалі! Шляхта не працуе. Гэта не прыказка, гэта даўно мем. Ну, праўда, якая там праца? Работаюць работнікі, лічы, рабы. А пан, ён толькі збірае грошы і пануе. На то ён мае права па законе. А яшчэ ў яго ёсць апарат гвалту, розныя там цівуны, падпанкі. Прасіў пан на талаку, а не пойдзеш за лоб па валаку, кажа мудры народ. А самае цікавае, што і самі паны сваю працу працай не лічылі. Бо праца – гэта араць у полі да крывавых мазалёў. А гандляваць, ваяваць, займацца рахункамі, арэндамі, грашыма – гэта ж не праца, гэта проста забава, праўда? Як зараз кажуць пра айцішнікаў. От яны не працуюць, як мы на заводзе. Што там за праца за кампуктарам сядзець, праўда? Але калі ты не радзівіл, калі ты не патоцкі, а шляхта сярэдняй рукі, аднадворцы, як пазней казалі, то нармальная рэч табе самому весці на кірмаш сыр ці масла. Нармальная рэч пачынаць працу з аб'езду палёў, зайсці ў кожны свіран, пасля валачыцца ў Менск ці ў Слонім за рахункамі. І гэта ж усё не праца, праўда? Не кажучы ўжо пра тое, што агромністая колькасць гербавай шляхты з уласнасці толькі і мела свой герб і ўспаміны пра слаўнае мінулае. Добра, калі яны мелі адну вёску, а часта аднаго працоўнага ці ніякіх працоўных увогуле. І тады ўся сям'я шляхціча ідзе ў поле. І дом вось гэтай дробнай шляхты, галоты, розніца ад сялянскага толькі прыбудовай з калонамі, а ў сярэдзіне тыя самыя лавы і тая самая глінабітная падлога. Бывае, у шляхціца няма каня паехаць на вайну, і ён ідзе пешкі. Або служыць на двары ў больш заможнага суседа, як ключнік з пана Тадэвуша, ці як Тадэвуш Касцюшка, дарэчы. Што па той чэсці, калі нечага есці? Ёсць такая прыказка народная. Бо гэтая дробная шляхта і ёсць народ. Гэта ягоная частка, плоць, кроў. Ад нядолі і пазыкаў, а шляхціч мог быць вінны не толькі жыду, але і селяніну. Шляхта уцякае ў горад, каб стаць гандлярамі, купцамі, або ў тое самае дзікае поле. І не ад добрага жыцця. Я нагадаю, што вялікая колькасць казакоў падчас грамадзянскай вайны сярэдзіны 17 стагоддзя – гэта паказачаная шляхта, уключна з Хмельніцкім. То бок шляхта тады ваявала па абодва бакі. Вось усе гэтыя палацы, залатыя апосталы, мядзведзі, фейерверкі, дарогі, засыпаныя солью. Гэта анекдоты 18 стагоддзя пра радзівілаў. Гэта гратэск позняй рэчы паспалітай, як у 90-е у нас былі байкі пра браткоў у малінавых пінжаках. А заградовы шляхціц сцягаў тую самую сярмягу, што і селянін. Як казалі, няма за што рукі залажыць. І толькі на сойміку ён мог апрануць мундур у колерах свайго павету ці ваяводства. Ну і памарыць аб тым, каб яго, напрыклад, пахавалі пад падлогай парафіяльнага касцёла, каб не абы-дзе, калі, канешне, на гэта хопіць грошай. А як там сяляне, нявольнікі, якіх душыў злы пан? Калі мы уяўляем сабе прыгоны паншчыну як сістэму нявольніцтва на плантацыях, то мы, мякка кажучы, памыляемся. Селянін працуе на фальварку, бо гэта такі аграпрамысловы комплекс таго часу. Але ён мае сваю зямлю і перадае яе ў спадчыну. Больш за тое, ён патрабуе ўзнагароды за працу і на руках таксама мае кэш, якім у сваю чаргу можа аплочваць ужо сваіх наёмных работнікаў. То бок у селяніна
маглі быць свае парабкі, не толькі ў пана. І грошы наяўныя ў яго маглі быць. Большасць скарбаў 17-18 стагоддзяў у гліняных кубышках іх сяляне закопвалі, не паны. Гэта іхныя дэпазіты. Так, будучы падданым, селянін абавязаны нейкія дні адпрацаваць на панскай зямлі, тая самая паншчына. Але ён мае і сваё поле, і на яго ідзе працаваць яшчэ на досвідку старанна, бо гэта сваё. А на панскае, мякка кажучы, без энтузіязму, як у СССР на калгасныя палі, бо яно ж не сваё, можна абы як. Таму і здараліся канфлікты сялянаў з панскім дваром праз культуру працы. Селянін, як работнік, меў выходныя, святы. Грамада ў кожнай мясцовасці проста рубілася за тое, каб графік быў нармальны. То бок, з папраўкай на час, канешне, гэта цалкам адэкватныя працэсы рэгулявання рэсурсаў і працоўных адносінаў. З той розніцай, што раней селянін у свой вольны дзень ішоў у шынок, а зараз у пятніцу, напрыклад, мы ідзем у бар. Раней пан пасля дажынак прадстаўляўся сваім работнікам півам, гарэлкай, а зараз фірма зробіць табе карпаратыў. А пасля будь ласкавы і зноў ідзі працуй. А самае цікавае тое, што селянін, нават замацаваны падданствам, мог зваліць. Ён жа не прыкаваны ланцугом. Ён ідзе парабкам, наёмным работнікам ці да іншага пана. Толькі, праўда, ёсць рызыка, што скочыш тады пад касцёлам з працягнутай рукой. Таму абсалютная большасць сялянаў нікуды бегчы не спяшалася. Любіш, не любіш, але працуеш. Жывучы на панскай зямлі, халопы маглі карыстацца добрымі рэсурсамі. Пан мог даць у пазыку ці дараваць пазыку, абараніць у судзе і гэтак далей. А калі ты нічый, калі ты нідзе, гэта ўжо вялікая рызыка. Малады, самотны, ладно, окей, гуляй, а калі сям'я? І таму ты застаешся на сваім вось гэтым намоленым месцы. У савецкіх кніжках любілі пісаць, напрыклад, паны наганялі такі страх, што нават пасля пагібелі пана яго прыходзілася нейкі час баяцца. Пана павесяць, 3 дні перад ім шапку знімай. А мамкі дзяцей пужалі: цыц, бо пан цябе з'есць. То бок калектыўны шляхціч, пан, гэта такі граф Дракула, страшны нават пасля смерці. Пры гэтым савецкія кніжкі чамусьці забываліся, што паны часта былі хроснымі бацькамі сялянскіх дзяцей. Да пана на двор сяляне хадзілі калядаваць, ніхто іх туды пугай не заганяў. Хадзілі на Вялікдзень. Пан прыходзіў на сялянскія вяселлі з падарункамі. Той самы страшны пан ведаў сваіх сялянаў па імёнах. Яны не былі для яго нейкімі робатамі ці жывёламі. А галоўнае, сам селянін хацеў стаць шляхцічам, панам, займець жупан, жоўтыя боты. На герб ён не мае права, так, але хоць якую казюльку сабе на пярсцёнку надрапаць. Гэта ў археолагаў называецца псеўдагеральдыка. Калі не можа, а хочацца аж карціць. То бок гэта мара пра кар'ерны ліфт. Нічога новага. Стасункі селянін-шляхціч, па вялікім рахунку, яны працоўныя, як і сёння ў любой фірме ці калектыве. З папраўкай, канешне, на час. І вось пра гэтую папраўку, вельмі важную, я зараз распавяду. Гвалт, здаецца, краевугольны камень у гэтай гісторыі. Бо ёсць такое клішэ: пан б'е селяніна, і гэта працуе толькі так, толькі ў адзін бок, і ніяк інакш. Селянін, не ведаю, хіба жонку можа пабіць, каго яшчэ. Але бяспека самога пана-ўласніка, яго сям'і, гэта вынік ягоных стратэгіяў палітычных, эканамічных, а таксама стасункаў з сялянскай грамадой. Не будзе аратага, не будзе і багатага. Таму часам пан сціскаў зубы і ішоў на саступкі, нават цярпеў кпіны і смех за спінай. Бо гэта яго працоўныя, яго эканамічная і фізічная бяспека. Гвалт у сярэднія векі ў новым часе падабаецца нам ці не, канешне, гэта сродак камунікацыі, так бы мовіць. На жаль, гэта так. У сям'і, у дзяржаве, паміж дзяржавамі, у форме вайны. Гэта спосаб вырашэння канфліктаў. У морду можна было атрымаць пры двары Яна Казіміра, падчас шляхецкага сойміку, у горадзе, на рынку, каля касцёла і нават у касцёле, і ў карчме. Людзі так жылі. Шляхецкія двары часам нагадывалі крэпасці са сценамі, нават гарматамі. Але гэта абарона не ад сялянаў, нават не ад маскаля ці татарына, але
ад іншага пана, суседа. Бо нармальная справа – шляхецкі наезд з пістолямі, шаблямі, сякерамі, калі адзін пан з чэлядзю робіць рэйд супраць іншага. Ён бярэ сваіх дворскіх, той бароніцца разам са сваімі. Судовыя дакументы апісваюць мноства такіх гісторыяў. Хто каму прастрэліў плячо, адрубіў пальцы. І селяніну хутчэй прыляціць ад пана суседа ці ад яго дворні, чым ад свайго. Бо загрода, панскі двор, гэта міні-дзяржава. І калі ваююць Рэч Паспалітая, Швецыя, Турцыя, чаму гэтым міні-дзяржавам не ваяваць паміж сабою? Але свой землеўласнік пра сваіх сялянаў клапоціцца. Свайго селяніна будзе да апошняга бараніць у судзе. Ён у гэтым зацікаўлены. Інакш ён наўпрост перастане быць аўтарытэтам для грамады. Ну, а калі ўжо свой пан парушае сацыяльную дамову, то сяляне бралі цапы, вілы, сякеры, канешне, косы. Не Касцюшка і не Каліновскі прыдумаў гэтую страшную зброю, самі сяляне прыдумалі. І кожны землеўласнік трымаў у галаве, што калі ён наробіць фігню, яго проста рана ці позна сцягнуць з каня на полі ці на лясной дарозе, уласныя сяляне, і цапом праб'юць галаву, як сабаку. Тое самае са знакамітай страшылкай «Права першай ночы». Страхі страшныя. Зараз распавяду. Уявіце, стары вусаты пан, які ўжо ледзьве ходзіць, прэцца на сялянскае вяселле, каб папсаваць маладую дзеўку. Зноў нейкі граф Дракула. Як вы гэта сабе ўяўляеце? Што на гэта скажа касцёл? Што на гэта скажа панская жонка? Можа быць, вы ведаеце дакументы, дзе такое права прапісанае? Калі вы ведаеце, то пішыце, калі ласка, ў каментарах, бо я, напрыклад, не ведаю. Сексуальныя стасункі ў новым часе, канешне, не былі пурытанскія. І стасункі ў вёсцы між сялянамі тым больш. А што да шляхты, то там часцей траблы ўзнікалі з-за шлюбаў з надта блізкімі роднымі. Гэта ў дакументах акурат ёсць. А калі казаць пра харасмент, то гэта часцей было праблемай дзевак, якія непасрэдна працавалі на панскім двары. Роўна як і зараз, на малых і буйных фірмах, на жаль. Гэта хрэстаматыйная гісторыя пра няроўнасць і пра залежнасць. А калі ж казаць пра згвалтаванне, то сяляне цалкам няблага з гэтым спраўляліся самі. У корчмах, падчас святаў, гэта ўсё трапляла ў судовыя дакументы, з якіх мы і ведаем гэтыя гісторыі. Згвалтаванні падчас войнаў – гэта страшэнная рэальнасць, на жаль. Так, усіх часоў. То бок ніякага выключнага права кагосьці гвалціць у шляхціцы не было. А былі іншыя гісторыі. Калі пан сыходзіўся з дзяўчынай-сялянкай, урэшце браў шлюб, і так яна ўваходзіла ў шляхецтва. Або ён трымаў гэта ў таямніцы, але якая там таямніца, увесь двор ведаў звычайна. Былі і скандалы, калі шляхцянка выходзіла за халопа, і яна губляла шляхецтва і пасаг. Крыцей хапала рознага. А самае цікавае, што барзець паны, часцей буйныя землеўласнікі, пачалі ўжо ў часы расійскай імперыі. Тады быў парушаны баланс, вось гэтая сацыяльная дамова. Чаму? Бо, як што, пан мог паклікаць на дапамогу казакоў, або здаць сяляну ў рэкруты, каб іх закавалі і адправілі на край зямлі. І вось тады акурат прыгон і стаў нагадваць рабства, якое народ справядліва ненавідзеў і доўга памятаў ажно да 20-го стагоддзя. Але нават і тады, як пісаў этнограф Адам Богданович, ён не сустракаў у нас нейкіх гарэмаў з прыгонных сялянак пры панскіх дварах, ды нават успамінаў пра іх, у адрозненне ад так званых великарускіх губерняў. Іншая цывілізацыя. Сябры, стоп, хвілінку увагі. Не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал. Вы ж не забывайцеся, праўда? Канешне, калі вы не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. А таксама не забывайцеся, калі ласка, пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт варты і годны, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі надалей. Дзякуй вялікі. Слухайце, а што там жанчыны? Хто яны ў гэтым шляхецкім свеце? З раманаў Сенкевіча нам малюецца такая прыгажуня, якая чакае свайго пана кміціцца з вайны і нешта там шкрабе, шые, пускае слязу. Або гэта ўладная маці, якая толькі і думае, як павыдаваць дачок замуж і цярэбіць ружанец у руках. То бок генеральна шляхцянка – гэта недасканалая версія шляхціча.
без шаблі, так бы мовіць, толькі што пабожная і ціхая. І вось так было далёка не заўжды. Шляхцянка вельмі часта больш адукаваная за мужа. Таксама яна ўпраўляецца з рахункамі, гаспадаркай, лічыць грошы. Яна сама сядзе на коня і аб'едзе добры. Яна кантралюе працу, асабліва калі мужык загінуў, а яна застаецца ўдавою. І гэта, дарэчы, не канец жыцця, бо можна даць рады самой ці выйсці замуж яшчэ раз. А калі па вайне ці эпідэміі вакол пустка, будзе рэкрутаваць сялянаў, каб зноў засялялі зямлю, каб праца ішла, каб палі не зарасталі. То бок жанчына і менеджер, і бухгалтар, і дыпламат, і палітык. Бо яна гаворыць з суседзямі, яна вядзе ліставанне, яна едзе ў суд і судзіцца, часам гадамі. І тут жа яна мае сачыць за здароўем не толькі сваім, мужавым, але і здароўем дзяцей, бо палова дзетак не дажывала сталага веку, а роды маглі заканчвацца смерцю для маці, роўна як і ў сялянаў. Таму прыказка «багатым чорт дзяцей калыша» яна далёка не заўжды справядлівая. У адрозненні ад усходніх суседзяў, ад Масковіі, нашы шляхцянкі мелі куды больш свабоды. Жанчына магла сама паехаць на забаву ў карчму, без кавалера, як зараз мы ідзем у клубешнік. Гэта вау, правда? На балях шляхцянкі танчылі не толькі з мужам, але і з іншымі мужчынамі. Гэта было шокам у Маскве, калі там кароткі час панаваў цар Дзмітрый і Марына Мнішак. І ўрэшце мы можам чытаць тастаменты шляхцічаў. І там сустракаем, напрыклад, што такая і такая, моя жонка столькі крыві ў мяне папіла. Але давайте зірнем па-іншаму, крыві папіла, бо магла. Бо на ўсходзе за смаленскай мяжой яна атрымала б у лоб і ўсё, яна б замаўчала, бо там дамастрой і іншай філасофіі. Мы ведаем шляхцянак па імёнах, мы бачым іх партрэты, мы бачым іх почерк у дакументах, рахункі, запаветы. Урэшце мы бачым іх надмагілі ў касцёлах, часам яны не менш шыкоўныя за надмагілі іхных мужоў. А калі няма фартуны, калі беднасць, то жанчына шляхецкай крыві змагаецца за кавалак хлеба, за жыццё да апошняга. Яна ідзе на любую працу, хаця бы ў чужы двор, хоць дзяцей чужых няньчыць, хоць на зямлю, бо шляхецтва – гэта не герб, а характар. Сябры, ну што там яшчэ засталося? Якія міфы? Давайте паразважаем. Шляхціч заўсёды ваяўнічы, ён з шабляй у руцэ і гатовы пакласці жыццё за веру, зямлю, вялікага князя, бо сяляне працуюць, монахі моляцца, а шляхта ваюе. Так павінна было быць, але не заўжды так было. Вайсковая машына Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай неаднойчы буксавала на паспалітым рушанні, калі шляхта мела сабрацца ў часе вайны і бараніць радзіму, а магла і не сабрацца, як падчас старадубскай вайны. Ці сабрацца, але мала. Ці зіма, напрыклад. Куды зімой ехаць? Не. Як не дзіўна, апошнімі на полі бою вельмі часта заставаліся наёмнікі, нямецкія ці шкоцкія, бо іхнае жыццё – гэта вайна, яны профі. Або тыя ж сяляне, як пад рацлавіцамі, калі шляхта раз'ехалася на конях, а тыя засталіся з косамі. Было вельмі па-рознаму. Але тут жа вынікае яшчэ адзін міф – бяскарнасць шляхціца. Маўляў, рабі, што хочаш, бо шляхціц на загродзе роўны ваяводзе. Усё крута, але гэтая вольнасць, як правіла, і сканчаецца на мяжы тваёй загроды. Інакш гісторыкі не мелі б матэрыялу для працы, а гэты матэрыял судовыя справы, дзе шляхта выступае часта як абвінавачаны бок. І калі ты моцна накасячыў, то часам адзіны спосаб не трапіць у вежу або ў рукі ката – гэта дзікае поле, маскоўская мяжа. Чарговая вайна, якая здыме баніцыю. Калісьці я рабіла выпуск пра лісоўчыкаў пачатку 17 стагоддзя. Гэта проста штрафбат Рэчы Паспалітай, бо туды цягнуліся шляхцічы, якія мелі праблемы з законам. І вось вам залатыя вольнасці. І давайце яшчэ ведаеце пра што? Пра гарады. Шляхта, здаецца, гэта ж выключна пра гэтыя вясковыя пастаралі, правінцыю, апяваную Міцкевічам, усе гэтыя двары, прысады, фальваркі. У горадзе хто там? Там жыткі, там немцы, там брудна, там брыдка. Але
мізэрны працэнт шляхты мог сабе дазволіць, як санушкі ці сапегі, збудаваць камяніцу на рынку ў горадні ці ў Вільні. А калі збудаваў, не прадаць яе праз пакаленне тым жа жыткам, бо дорага ўтрымліваць. Шляхта цягнулася да гораду, таму і адпраўляла туды дзяцей вучыцца ў калегіумы. У гарадах больш магчымасцяў, статусных тавараў, сувязяў. Але сама сістэма была збудаваная так, што ўсё было завязана на зямлі. Усё круціцца вакол зямлі, збожжа, лесу. І ўрэшце вось гэтая сістэма састарэла, таму непазбежна мела сысці ў нябыт. І тут ужо апошні міф, а можа самы галоўны. Шляхта знікла, як іншапланецяне. Яны адляцелі ў космас, а нам пакінулі гераічныя руіны і магілы. Так часам падаецца. А насамрэч шляхта нікуды не знікала. Наўпрост свет вакол змяніўся. Яе час проста мінуў. Трэба разумець, што гісторыя гэта не казка, не фэнтазі. Тут усё вельмі дынамічна. Залаты век шляхты быў магчымы толькі тады, калі быў магчымы ў 16-17 стагоддзях у Рэчы Паспалітай, вялікай аграрнай дзяржаве між захадам і ўсходам, якая завальвала Еўропу збожжам. Ужо ў 18 стагоддзі шляхта са сваімі звычаямі і спосабам жыцця стала архаікай. У 19 стагоддзі расійская бюракратыя правяла разборы. Хтосьці трапіў у сяляне, хтосьці пайшоў у святары ці перабраўся ў горад. Ды і аб'ектыўна, шляхецкі двор не мог далей быць міні-дзяржавай са сваёй эканомікай і элементамі судовай сістэмы, напрыклад. Таму і сумаваць па нейкім там залатым веку не было сэнсу ўжо ў часы Міцкевіча. Паўтарыць яго было проста немагчыма. Але, безумоўна, нічога не знікае без следу. Я ўпэўненая, што сёння шмат хто з вас, з гледачоў гэтага відэа, мае і ведае пра свае шляхецкія карані, пра прозвішча, колішнюю зямлю, ведае, што ўсё гэта добрае ці дрэннае, але наша гісторыя не чужая. Жывуць далей і архетыпы паводзінаў, вось гэты рыцарскі, шляхецкі, прадыктаваны гонарам, абавязкам, шляхетнасць як панятак. А побач ёсць хамства, безраднасць, падступнасць, патэрналізм. Бо старыя сэнсы, яны ж не знікаюць, яны наслойваюцца і жывуць далей. А як вы думаеце? Пішыце, калі ласка, ў каментарах. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.